Прывітанне, сябры! У жывым эфіры Белсату перадача «Двубой». З вами вядоўца Віталь Цыганкоў. Тэма сённяшняй дыскусіі. Якія непрыемныя сюрпрызы для ўлады з'яўляюцца падчас гэтай прэзідэнцкай кампаніі? Удзельнікі «Двубою» маюць розныя адказы на гэтае пытанне. Сёння гэта лідар фракцыі хрысціянскай дэмакратыі ў каардынацыйнай радзе Віталь Рымашэўскі. Прывітанне. Дзень добры. І аўтар і сузаснавальнік выдання «Рэформ Ньюс» Александр Атрощенко. Добрый вечер. Што ж, для пачатку дыскусіі некалькі фактаў. Першы, Лукашенко зноў пазбавіў вайсковых званняў, на гэты раз 21 асобу. Другі факт, Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі з 19 па 22 лістапада праводзіць камандна-штабныя вучэнні. І сілавікі маюць намер, цытую, паказаць гатоўнасць да аператыўнага рэагавання на магчымае ускладненне абстаноўкі ў краіне падчас электаральнай кампаніі. Канец цытаты. Віталь, чаго яны баяцца, да чаго яны рыхтуюцца? Чаму яны в такі мірны час пачынаюць нейкія ледзь вайсковыя вучэння па падрыхтоўцы да выбараў? Ну, як вядома, Беларусь гэта дыктатарская краіна і, як кажуць, рыба гніе з галавы. Па-першае, трэба адказваць на пытанне, чаго баіцца Лукашенко. І гэта ўжо параноідальная баязнь, параноідальны страх. Пасля 2020 года ён атрымаў моцную псіхалагічную траўму. І зараз хіба што ён не баіцца хіба што толькі свайго ценю. І на пытанне, ці ёсць Лукашенку чаго баяцца, у мяне адказ так, ёсць, канешне, таму што беларускі народ па-ранейшаму не падтрымлівае дзейсную ўладу, і не было б такіх моцных рэпрэсій, каб яны не разумелі, што рэальнай падтрымкі ні ў Лукашенка, ні ў яго там памагатых на сённяшні дзень у Беларусі няма, не застаецца. Гэта значыць, што патэнцыял для пратэстаў застаецца. Гэта як кропка кипения, до которой вось даведзена беларускае грамадства, яна не спала, просто мацнейшие закруцілі гайкі. Беларусы па-ранейшаму незадаволены, беларусы, у іх не застаецца іншай магчымасці, як толькі уцякаць з гэтай краіны сёння, таму што, ну, па сутнасці, пакуль Расія плаціць беларускім сілавікам праз Лукашэнку, яны выконваюць яго загады, і вось дзякуючы гэтым некалькім сотням людзей у Беларусі пакуль што сітуацыя атрымаецца. Але баяцца Лукашэнку ёсць чаму. Тым больш, што на поўдні краіны ідзе вайна паміж Расіяй і Украінай, і невядома, якая хада гэтых дзеянняў, там можна чакаць. Александр, можа гэта все-таки не ад страху перад грамадствам, а нейкі такі комплекс мерапрыемства, яны ставіць птушачкі, вось там павылучаць, сабраць всіх, хто будзе крычаць «надо», ну, заодно правесці вучэнні міліцыі, каб те паказалі, якія яны ва ўсе зброеныя. Ну, зразумела, што ў дадзены гістарычны момант, у дадзеных абставінах, ну, верагоднасць пратэстаў масавых, яна, ну, амаль нулявая. Але я б сказаў, што Лукашенко баіцца ўсяго, яго вельмі шмат фактараў рызыкі. Па-першае, зразумела, што абсолютна згодны з Віталём, што як толькі гэты прэс знікне, людзі, якія прайшлі праз увесь гэты страх, праз гэтае катаванне, яны збольшага нікуды не з'ехалі. Амаль у кожнай сям'і у шырокім паразуменні ў Беларусі нехта сядзіць, нехта падвергся катаванням, і гэта так, ну, не пройдзе. Зразумела, што за гэта давядзецца адказваць. Але ёсць яшчэ іншыя рызыкі. Па-першае, Лукашенко, ну, так падвысіў ролю сілавікоў у сваёй сістэме, што ўжо ў пэўным сэнсе з'яўляецца іх закладнікам. Яны ўжо кіруюць краінай в шырокім сэнсе, так? Так, ён ад іх залежыць цалкам, ён абавязаны ім сваёй уладай, і зразумела, што ён ужо не можа ім адмовіць у бюджэтах, якія выдзелены, у пасадах. Гэта цікава, няма такіх звестак, што ім там істотна падвышаюць. Яны па-ранейшаму за даволі невялікія грошы працуюць, шараговыя масы сілавікоў. Ну, так, але, зразумела, ёсць нейкія іншыя плюшкі. Мы ведаем, як працуе губазік, які, ну, адкрыта проста рабаўніцтвам займаюцца, калі кагосьці затрымліваюць. Ну, плюс ёсць паладжэнне, пэўны статус, іншыя прэферэнцыі, якія людзі атрымліваюць ад таго, што... Кватэры, пенсія, всё это. Кватэры, пенсія, сувязі ў гэтай сістэме. Таму я лічу, што Лукашенко ўсё ж такі шмат
вагі Все-таки хочу эту тему добить. А по-вашему, наколькі гэтая залежнасць узаемная силовики и Лукашенко, все-таки он, например, после 20-го всех силовиков изменил, министров маецца на вазе. И все-таки он, ну, тяжко сказать, что он не трымае владу. Все-таки он, коли захоче, может изменить зноў-таки любого министра, але менавіта вы лічыце, что вот як структура силовики узмацніліся зараз, так? Не толькі як структура, як асоба таксама. Калі мы побачым, як беларускія чыноўнікі найбольш такія, скажем так, дасведчаныя і якія маюць вагу, сваю устойлівасць падвышаюць, то мы паглядзім, што ёсць такая практыка, што кожны знаходзіць свайго адпаведніка і становіцца партнёрам з кімсьці вельмі ўплывовым у Расіі. Гэта мы бачым па кіраўніку Беларускай акадэміі навук Гусакову, які знайшоў там сваіх партнёраў па распілу в России. Гэта мы бачым, і мы бачым, напрыклад, што гэта адбываецца нават сіловымі структурамі. Фактычна, ну, мы памятаем паездкі Караева у Чечню. Фактычна, ужо беларускі амат праводзіць сваю міжнародную палітыку, і калі ў яго ёсць там уплывовы саюзнік, хаўруснік у Расіі, то не так лёгка яго падвінуць. Ну, я вельмі з цікавасцю пагляджу, што будзе Лукашенко казаць сваім расійскім, скажем так, партнёрам, ці можна казаць ужо хазяевам, калі ён, напрыклад, здыме Карпенкова. Гэта, зразумела, вельмі адозная фігура, яна абсалютна прарасійская, можна сказаць, абсалютна расійская, і, ну, незаўважна зняць яго не атрымаецца. Будем за этим сачыць, але давайте зараз паглядзім сюжэт, дзе сённяшнюю нашу тэму, все асаблівасці, павароты гэтай так званай выбарчай кампаніі. Представіць тему сюжета Віталь Бабин. Люди не очень идут на то, чтобы расписываться, ставить подпись за другого кандидата. Меня это радует. Не паспелі распачаць збору подпісаў, як амаль адразу пакінулі дыстанцыю. Галоўны ідэолог Менску Вольга Чамаданова і старшыня Беларускага саюзу афіцэраў Сергей Бобрыкаў пастанавілі не працягваць выбарчай гонкі. Патлумачылі рашэнне тым, што выбарнікам неабходна згуртавацца вакол Лукашэнкі. Мы знаем, что президент выиграет. Мы будем их... Но мы не дадим его там обидеть. Как будто меня кто-то мог обидеть. А потом посмотрели, внутри организации не очень это понимают, они лучше, говорят, мы снимемся. Ці было гэта зняцце цалкам з рэжысураванае? Магчыма, такім чынам улады хочуць выклікаць хоць нейкую цікавасць да будучых выбараў з боку беларусаў. А магчыма, першапачатковы сцэнар папросту пайшоў не паводле плану, мяркуе палітычны аглядальнік Радыё Свабода Валер Карбалевіч. Гэта значыць, што улады не ўпэўнены і таму пачынаюць вот так метушіцца, то вылучаюць, то здымаюць, прычым тлумачэнне, навошта вылучаюцца і навошта здымаюцца такія няўклюдныя, нелагічныя. Адзіным патэнцыйным кандыдатам на гэтых выбарах, які мае хоць нейкае апазіцыйнае мінулае, ёсць Ганна Канапацкая. Былая сяброўка аб'яднанай грамадзянскай партыі і экс-дэпутатка Палаты прадстаўнікоў. Аня Конопадская всегда у нас в альтернативе не дает нам уснуть. Адметна, што яшчэ некалькі гадоў таму яна выступала на падтрыманне бел-чырвона-белага сцяга і курапатаў, а Лукашэнку называла дыктатарам. Могуць быць і сюрпрызы. Калі, напрыклад, у апошні момант яны вырашаць, што ўсё ж такі не трэба дапускаць тую ж Ганну Канапацкую, яна мне падаецца вось такім кандыдатам, у дачыненні да якога пакуль не вырашылі дапусціць да наступнага этапа ці не дапусціць. Ну, можна будзе проста абвесціць, ну вось глядзіце, быў апазіцыйны кандыдат Канапацкая, а яна нават 100 000 подпісаў не сабрала. Яшчэ адзін лукашэнкаўскі спойлер, лідар ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі Олег Гайдукевіч заявіў, што ў адрозненне ад папярэдніх выбараў на гэтыя ён пойдзе до конца. Сёння ўсе кандыдаты працуюць на адным і тым жа полі Александра Лукашэнкі. І той жа Бобрыкаў патлумачыў сваё зняццё тым, што, каб маўляў, каб не было некага дваядумства ў афіцэрскім корпусе, да. Значыць, що ж такі некае дваядумства мусіць і ёсць. Дыктатар жа ўпэўнены ў тым, што ніякіх непрыемных для яго неспадзяванак падчас кампаніі 2025 года чакаць не варта. Нет никакого страха в том, что будут участвовать все, кто захочет. Мы там договоримся. Мы страну
больше не дадим возможность ни наклонить, ни на колени, не дай бог поставить, ни разрушить. У эфіры «Двубой» з вами Віталь Цаканков. Сёння дыскутуюць Александр Атрощенко і Віталь Рымашэвскі. І Віталь накіроў вам пытанне вось пра гэты сцэнар. Ведаеце, няма пакуль уражання, што вось такая вось, якая ўсім кіруе адміністрацыя прэзідэнта, все распрацавала і все ідзе паводле іх сцэнару. Тады было бы, што як мінімум Чемаданова там для чагосьці патрэбна там, ці сказалі па нават збірала подпісы, а не сабрала, паколькі все за Лукашэнку хочуць падпісвацца. Тут і я, і Бобрыкова здымаюць і з такімі некімі незграбнымі тлумачэннямі, што вось мы не хочам, каб людзі блыталіся, за каго падпісваць і за каго галасаваць. У вас есть такое ўражанне, што вось какие-то там незразумелыя рэчы? Ну, тое, што знялі вось гэтых двух недарэчных кандыдатаў, ну, зрэшты, яны ўсе недарэчныя, але вось Бобрыкаў, Чемаданова, гэта былі проста, ну, манекены такія. Гэта нават не стэрыльныя кандыдаты, гэта папросту манекены, прычым вельмі неўдалыя. Тое, што іх знялі, гэта сведчыць пра тое, што ёсць супрацьстаянне ўнутры лукашэнкаўскай каманды. Ёсць розныя гульцы, там, магчыма, КДБ, магчыма, Губазік з іншага боку, магчыма, яшчэ нейкія структуры, которые прапановваюць розныя сцэнарыі. Вось па першым самым такім стэрыльным сцэнары павінны быць выстаўлены вось гэтыя манекены, которые гарантавана падтрымліваюць Лукашэнко, зарэкамендавалі сябе цягам там 20 там год, колькі яны яму служаць верна, але ну гэта просто выглядала настолькі недарэчна сапраўды і настолькі парадыйна, што самому Лукашэнку не спадабалася, мяняем. Магчыма, не спадабалася, і той, хто прапанаваў іншы сцэнар, той, хто стаіць, умоўна кажучы, за Ганнай Канапацкай, магчыма, гэта КДБ, а яно ўсё ж такі параўнанне з Губазікам не настолькі дзебільнае. Ну, можна, калі параўноўваць па IQ, вот я б сказаў, Чемаданова гэта сцэнар IQ мінус 100. І вось гэта можа быць новыя нейкія сілы, которые прыйшлі сёння вось і наводзяць парадак такімі пяцікантрапскімі метадамі ўнутры краіны, як Губазік. Магчыма, гэта была іх прапанова, такі суперкансерватыўны сцерыльны сцэнарый. Пасля ад яго вы прымусілі адмовіцца, ну, напэўна, Лукашенко даў добро, конечно, але страх вялікі і невядома, ці дапусціць Рызыкнеце прагназаваць, дацягнуць Канапацкую да этапу рэгістрацыі? З боку уладаў гэта было бы добры крок, таму што гэта добрая была б гульня, ну, в тым сэнсе, што правда? І з захадам, і з беларускім грамадствам, тому што ўсё ж такі Канапацкая мае свой бэкграунд дэмакратычны, она некалі была ў аб'яднанай грамадзянскай партыі, і многія людзі да яе галасавалі як за рэальнага альтэрнатыўнага кандыдата. Гэта была б хоць нейкая дыскусія з астатнімі пешкамі, которые там стаяць. Хаця ніякага сумневу няма, што зразумела, што кандыдатура Канапацкай, яна абсалютна ўзгоднена, абсалютна кампанія яе кіруема сілавымі структурамі, але тым не менш вось гэты сцэнар быў бы прыгажэйшы. Але я перакананы, што беларускія ўлады наўрад ці на яго пойдуць, таму што ўсё ж такі страх, татальны страх хаця б нейкай альтэрнатывы, ён вельмі вялікі. Ну і я пагаджаюся з спадаром Карбалевічам у тым, што вось гэты першы найменш, скажам, інтэлігентны сцэнар з вылучэннем Чемаданова і Бобрыкава, ён сапраўды мог ствараць альтэрнатыву для тых слупоў, на которых сёння трымаецца Лукашенко, тому што, ну, афіцеры маглі б пайсці і прагаласаваць сапраўды не за яго. Зразумела, што выбары бы сфальсіфікавалі пасля і так далей, але в нейкіх рэальных дакладных запісках гэта было бы адлюстравана, і гэта дае такі люфт для роста нелаяльнасці. А я перакананы, што многія беларускія афіцеры, которые, ну, давайте, Александр, з вами не падтрымліваюць Лукашенко дагэтуль. Можа быць, падрабязней пра гэты кейс Канапацкай, паколькі, ну, што яны хочуць забіцца, калі мы будзем, ну, скажем, меркаваць, што да нейкай ступені яе давядуць, можа быць, нават да рэгістрацыі, ці, можа быць, вы з гэтым не пагадзіцеся? Ну, цяжка прагназаваць тое, што ў больной галаве, хворай галаве адбываецца. Але калі узгадваць гісторыю прэзідэнцкай кампаніі, я не буду называць прынцыпова гэта выбарамі, таму што не будзем проста вашых гледачоў абражаць гэтым параўнаннем. Але дазвольце мне сказаць, што гэтая кампанія неяк мне нагадвае тое, што адбывалася ў 2010 году, што мы вельмі добра з Віталём памятаем усього таго, што з вамі пасля гэтага адбывалася. Тада, у той раз таксама Лукашенко зрабіў сцэну кандыдатаў, зарэгістраваў усіх, як нават казалі, нават тых, хто не забраў подпісы, і тую кампанію характарызавала як і гэтую, тое, што галоўны адресат Лукашэнкі, якому ён хоча прадаць гэтыя выбары, ён знаходзіцца не ў Беларусі, а недзе за межамі.
Тогда у той раз я таксама прадэманстраваў там шмат кандыдатаў, можна кожнага абмяркоўваць, кожны можа кампанію праводзіць, і менавіта гэта яны спрабуюць у гэты раз зрабіць. Але нагадаю, тады все-таки была такая пэўная першая лібералізацыя. Прыязджалі міністры замежных справ Польшчы і Нямецчыны, Беларусь, абяцалі Беларусі крэдыты ў выпадку дэмакратычных выбараў. Ну, і ў той раз ён прадэманстраваў Западу і галоўнае Маскве, што ён яшчэ не да канца завяз, і што ў выніку чаго можа павернуць на захад. І все скончылася страшным разгромом 19 снежня. Таму што на пачатку снежня ён атрымаў ад Расіі ўсё, што хацеў. Ён ездзіў ў Маскву і дамовіўся з імі, так? Так, таму што ён прадаваў сваю лаяльнасць на фоне таго, што ў Беларусі там адбывалася. Просто тады я вымушаны з вами не пагадзіцца, паралелі не шмат з 10-м годам. Зараз зусім іншая сітуацыя, такая замарожанае грамадства. Моя паралель такая, што галоўны адресат знаходіцца за межамі Беларусі. Таму што Лукашенко прызнае, тым як ён гэту кампанію праводзіць, што ён у 20-м годзе сутыкнуўся з вельмі сур'ёзным крызісам нелегітымнасці, з яго нават яго паплечнікі там, як паплечнікі, гаспадары ў Маскве не ўспрымаюць яго як нармальнага там кіраўніка свайго сатэліта, яны яго ўспрымаюць на ўзроўні там кіраўніка ДНР ЛНР, таму ён сустракаецца збольшага з расійскімі губернатарамі, якія ўжо лічацца яго адпаведнікамі амаль. І ён хоча правесці такую абразцовую паказальную кампанію з нібыта канкурэнцыяй, каб даказаць, што вось глядзіце, я ўсё ж такі яшчэ легітымны беларускі народ мяне. Канешне, гэта адбываецца ў яго галаве, і мэты, які ён пытаецца дасягнуць, зразумела, што проста пераназначэнне кіраўніком Беларусі, гэта у дадзеных умовах у яго ніякіх праблем з гэтым не будзе. Але галоўная ўсё ж такі мэта для яго гэта прадэманстраваць знешнім гульцам як на ўсходзе, так і на захадзе, што ён яшчэ кантралюе, кіруе краінай. Кліва пагаднення беларусаў ці не, але ўсё ж такі кантралюе сітуацыю. І вось гэтая мэта, яна значна больш галоўная, значна больш важная для яго, тому што яму важна попадаць за стол перамоваў па Украіне. Віталь, вот я хочу, пакуль мы дадзім слова яшчэ аднаму эксперту, хочу вас удакладніць, як у даволі вопытнага апазіцыйнага палітыка, няўжо ён спадзяецца і ёсць на гэта шансы, што Захад хоць у нейкай ступені успрыме гэта за чыстую манету. Вот гэты, так сказать, сцэнарый, які яны распрацоўваюць Канапацка, там неважна з кім, чаму ён думае, што гэта можа нейкім чынам там, не перагарнуць старонку, но хаця бы трошки его легітымнасць падвысіць. Няўжо, як казал у мяне в эфире, у нас в эфире Павел Вусов, Захад настолькі цынічны, што все прыме гэта і перагорне старонку, прызнае его лесне прэзідэнтам пасля студзеня. Не, Захад безумоўна не прызнае. Ніякіх шансаў на прызнанне легітымнасці Александра Лукашенка на гэтых выбараў ужо няма. Вось гэта кропка. Гэта мусіць быць зразумела абсалютна ўсім. Але Лукашенко не можа абысціся без гэтай прадвыбарчай кампаніі. Таму што ніводзін дыктатар света без гэтых без дэманстрацыі, імітацыі выбараў, выбарчага працэса, дэмакратыі не можа абысціся для таго, каб хаця б прэтэндаваць на дыскусію з Захадам. Вось ён таксама, па сутнасці, усе выбары ў нашай краіне сапраўды в асноўным былі адресаваны там выбарчыя кампаніі, которые праводзіў Лукашенко, там пачынаючы з 2000 года, яны былі адресаваны в асноўным дзеля Захада. Гэта зразумела, але в адрозненне ад Расіі, дзе все ж таки там да апошняга часу все ж таки там таксама на ўнутраную аўдыторыю таксама адресавалі вось гэтыя выбары і таксама дзесьці штосьці лічылі да апошніх выбараў. У Беларусі гэтага даўно ўжо няма, таму зразумела адресат з аднаго боку Захад, з іншага боку замежныя партнёры там на ўсходзе, і тут больш важна не сам факт правядзення выбараў, а факт таго, што не будзе значных пратэстаў, не будзе ўзрушэнняў. Лукашенко хоча прадэманстраваць, што ён кантралюе цалкам сітуацыю, дагэтуль і вучэнні ён перастрахоўваецца папросту. І пасля вось гэта што дае яму эта прэзідэнцкая кампанія? Яму дае гэта повод для дыскусіі далей з Захадам, хаця б фармальны, цынічны, як гэта звычайна бывае, у тым, што ў нас, глядзіце, былі сапраўды апазіцыйныя кандыдаты, мы ж тут праводзілі выбары, а тыя, хто уцёк за мяжу, яны там крымінальнікі, парушальнікі закона.
палітвязняў няма, мы ўсяго тут песню ведаем. Ну а наконт перамоў захада з рэжымам Лукашэнкі, то яны безумоўна шанец для іх ёсць, і гэта ніяк не звязана з прэзідэнцкімі выбарамі, гэта звязана з іншымі акалічнасцямі, тому што, ну, прынамсі, тыя захады, которые былі да гэтага, да 2024 года, яны не принеслі чаканага выніку, эканоміка Беларусі не зрушылася, трывае, диктатарскі рэжым непарушны, вайна в Украіне, у которой Лукашенко можа увязацца яшчэ больш. Вось гэтыя фактары, яны будуць спрыяць таму, што Захад пачне, ну, прынамсі, калі не весці перамовы, то глядзець у гэты бок. Што ж, давайте паслухаем, як я ўжо абяцал, яшчэ адно меркаванне вядомага аналітыка наконт таго, чаму рэжым вырашыў зняць з так званай выбарчай гонкі адразу двух кандыдатаў-спойлераў. Вось што мяркуе палітолог, дырэктар Інстытуту палітычная сфера Андрэй Казакевіч. Але што тычыцца гульні з альтэрнатыўнымі кандыдатамі ці дадатковымі кандыдатамі, тут, напэўна, вот, уже няма такой адназначнай пазіцыі, і выглядае на тое, што спачатку высунуўся і была падтрымана ідэя, што трэба чалавек ад сілавых структур, каб вот, яны былі прадстаўлены ў выбарчым працэсе. Потым падумалі, паглядзелі, што лепш не трэба, каб сілавікі рабілі выбар, за каго галасаваць, за Лукашэнка ці там за іншыя кандыдаты. Ну, это неяк так толькі на разгойдванне сістэмы можа працаваць, давайце здымем. Нейкія такія ж развагі маглі быць у дачыненнях да Чемаданавай, асабліва пасля таго, як яна пачала абрастаць рознымі мемамі, прыцягваць вялікую увагу з боку і блогераў, і беларускіх незалежных медыа, вырашылі, што, можа быць, вот это не зусім у тым ключы ідзе, трэба зняць. Ну, і, напэўна, сам кандыдат не вельмі гарэў жаданнем, таму што, ну, ясна, да, што роля яго выключна фармальная. У эфіры «Дубой» мы працягваем дыскусію. І вось цікавы літаральна сёння быў такі аспект, калі Лукашенко збіраў прэзідыум Беларускага народнага сходу і сабраў толькі дзеля таго, каб сказаць ім, образна кажучы, перакладу на чалавечую мову, не болтайцесь пад нагамі, пакуль сур'ёзныя дзядзі кіруюць краінай. А вось прымалі канстытуцыю, дзе назвалі гэты Беларускі народны сход самым галоўным органам, разважалі пра тое, што кіраўнік Беларускага народнага сходу, ну, зноў-такі Лукашенко, будзе нават важней прэзідэнта, а тут ён ім кажа, сидзіце ціха і забудьце пра то, што мы... Пра што это кажа? Што ніякага ён не рыхтуе транзіту, як многія спадзяюцца, што пасля 25-го вось нарэшце ён супакоіцца і пачне рыхтаваць транзіт улады. Ну, я апошні чалавек, які б сказаў, што Лукашенко будуе транзіт. У нас хапае такіх экспертаў, которые нам уже гэта з 20-го года штодня кажуць, што вось-вось будзе транзіт, ён саступіць камусьці. Ну, гэта на суд гледачоў пакінем экспертызу гэтую. Я лічу, што Лукашенко, вся логіка яго і палітыкі, і таго, які ён змены ў Канстытуцыю прымаў, яна кажа не пра тое, што ён рыхтуе праемніка, а пра тое, што ён збіраецца застацца ўлады нават пасля смерці. Я, ну, зразумела, што там яго галоўная мара гэта Колю пасля сябе пакінуць, але калі ён не дацягне да ўзросту, пакуль Коля будзе гатовы, ён паспрабуе збудаваць нейкага такого калектыўнага Лукашэнку, які займе гэты пост да Колі. Але Лукашенко, ну, сам добра разумее, што пасля таго, як ён правёў правовы дэфолт у краіне, насамрэч гэта не ў 20-м годзе было, а значна раней, ўсё, што ён там напіша ў сваіх законах, канстытуцыях, гэта праіснуе роўна 15 секунд пасля яго смерці. І гэта будзе, конечно, не шанец для дэмакратычнай апазіцыі, хутчэй за ўсё, гэта будзе стрэс для сістэмы. І таму вось мы і вот гэты шатанне назіраем, як казаў пакойны Роман Яковлевскі, гэта мы назіраем яркі прыклад шматвектарнасці ў адной галаве. Калі ён з адного боку прыдумаў гэта ВНС, каб
уравновешаць як бы ўладу, каб быць запасным аэрадромам, а потым думаю, не, гэта што ж, туды мы цэнтр пайшлі, улады, да. не туды мы пашлі. Ну, як сёння на Не, гэтым... ну, все-таки есть версия, что он давал это обещание России в 2020 году, прежде за все. Так, на гэтым же паседжанні таксама ён же звяртаўся да так званых губернатараў, ну, кіраўнікоў выканкамаў, і казаў, што кожны з вас прэзідэнт на сваём раёне, а потым думае, не, некуды я не туды павярнуў. Не прэзідэнт, прэзідэнт адзін, а вы... Ну, вось чалавек разумее, што та сістэма, якую ён пабудаваў, яна абсалютна асобацэнтрычная, і ніякага шанса на нейкую стабільнасць на транзіт ну просто няма тут. Віталь, ну калі б мы аперировали рацыянальнымі аргументамі, то был бы зараз якраз лагічна рацыянальны час заняцца гэтым транзітам, но мы маем справу з кліентам, которому рацыянальнасць не заўсёды падуладна, так? Безумоўна, чалавек старэе і відавочна, што яго шмат фобій і шмат неадэкватных паводзінаў, нелагічных паводзінаў, і гэта толькі ўзмацняе яго атачэнне, которое не можа яго крытыкаваць, не можа нават яго папраўляць, а наадварот там ретранслюе яго памылкі, і з цягам часу гэта толькі ускладняецца вось яго паводзіны. Таму як я кажу, што яшчэ пасля 2020 года дадаліся фобіі у Лукашенко. То есть, по сутнасці, ён чалавек, который моцна вельмі траўмаваны падзеямі 2020 году, напужаны гэтым падзеямі, і дагэтуль ён, можна сказаць, што вось гэтыя силовые репрессии, которые бессенсовные по сутности, да, которые по 4-му, по 5-му кругу проходят зараз у Беларуси, арыштовывать одних тых же людей, звязаны с тем, что Лукашенко еще не поменял памперсы, которые он апранул у 2020 году. Ось, по сутности, его страх, он пораджае агрессию, потому что, как кажут психологи, агрессия – это адваротны бок фобіяў і страхаў, яны его вельмі моцныя. Транзит улады, пацяпленне, адліга – это все тое, што было патрэбна Беларусі. Патрэбна не толькі дэмакратычным сілам, але простым грамадзянам, і як не дзіўна, нават тым, хто сёння знаходзіцца ва ўладзе ці там буйному бізнесу беларускаму, тому што мяккі транзіт, цывілізаваны транзіт, ён выгадны ўсёй нацыі, тому што калі яны сёння вядуць краіну да катастрофы, да эканамічнай і палітычнай ізаляцыі цалкам, і тое, што чакае краіну наперадзе, потопіць іх саміх. Послухайте, то, что так само говорили там в 10-м, 11-м, все, ніколі уже нічога не будзе, а ён пачаў в 15-м, ну реальную, не будем брать двукосі, но все-таки реально пэўную лібералізацыю в краіне, параўнанні з тым, што было. А мы кажам, што гэта зараз ужо немагчыма до конца яго кіравання, ці магчыма ў пэўных абставінах, в тых жа абставінах, пра якія вы казалі, што прыйдзецца дамаўляцца з Захадам. Я звярнуў бы увагу на апошнюю фразу, которая была сказана не так даўно, пра тое, што кіраўнікі мясцовых выканкамаў павінны прызначаць кіраўнікоў прыватных фірм. Кіраўнікоў прыватных фірм і прадпрыемстваў. Вось гэта вось такога зашквару няма і не было там нават у Піначэта ці ў такіх вот таталітарных краінах, которые рыночнік. Да, которые при ўсіх іх звярыным абліччы і парушэнняў правоў чалавека ўсё ж такі ну, мелі нейкую адэкватнасць. Вось гэта такія заявы сведчаць, што адэкватнасць она цалкам страчваецца, на жаль. І лібералізацыя тэарэтычна там ці нейкае пацяпленне, оно магло быць звязана толькі з адной рэччу, з аднаўленнем дыалогу з Захадам. З аднаўленнем дыалогу з Захадам, на которым маглі б паставіцца пытанне пра перагляд, напрыклад, санкцый. І зрэшты, многія санкцыі трэба аддаць належна, яны не дзейнічаюць сёння супраць рэжыма Лукашенка. І большасць санкцый дзейнічае супраць простых беларусаў і з'яўляецца альбо неэфектыўнымі, альбо, наадварот, дапамагаюць Лукашенку і Пуціну там утрымліваць сваю эканоміку. Як, напрыклад, санкцыі супраць увоза гэтых бэушных аўтамабілей з Еўропы альбо сэконд-хенда. Яшчэ шэраг безглуздасцей можна прывесці. Транзит товаров у Беларуси есть, а вот беларусы цягнікамі не могуць ездзіць в Европу. І я могу яшчэ пералічыць вось гэты шэраг. Вось гэта ўсё на стол перамовах мусіла быць пакладзена в абмен на вызваленне палітвязняў, на вывод расійскіх там ядзерных ракет з тэрыторыі Беларусі. І тады, можа быць, мы б мелі нейкі слабы шанс, калі не на такую адлігу, як была там в 20-м годзе там раней, але хаця б на аслабленне вось рэжыма рэпрэсій не толькі ў дачыненні да палітычных апанентаў, але, як мы бачым, у дачыненні да бізнеса. І я хочу сказаць, што трэба ж даць належнае, у нас была ў 20-м годзе буржуазная рэвалюцыя. А все буржуазныя рэвалюцыі ва ўсім свеце, яны адначасова былі і нацыянальнымі. Таму вось, зразумела, што Беларусь это не выключная краіна, яны цярпелі паразу, але я нагадаю, што все краіны праходзілі праз гэты этап, і рана ці позна, зрэшты, рэжымы мяняліся. Беларусь гэта чакае наперадзе, таму нам трэба вось намагацца, каб
набліжаць гэты час. Віталь, в традыцыях двубоя задаць пытанне апаненту, што вы хацелі спытаць у Александра, каб, можа быць, удакладніць яго пазіцыю па некаторых пытаннях. Ну, Александр, вы кажаце про то, што беларускія сілавікі, там міністры, там ці адпаведныя кіраўнікі адпаведных ведомстваў знаходзяць сваіх партнёраў у Расіі. Ці сапраўды вы лічыце, вот я, напрыклад, не згодна з гэтай пазіцыяй, ці сапраўды вы лічыце, што Лукашенко не можа, зрэшты, Караев, вы прыводзілі ў прыклад Караева, а Караева ўжо больш няма. І Лукашенко, як ну, такі маючы інстынкты палітычныя добрыя, ён мяняе, ператасоўвае гэту карту. Сёння Караеў ёсць, заўтра няма. Ён робіць стаўку на людзей, которые нічога за сваёй спіной не маюць, за сваім багажом. Вот аргументуйце. Ці сапраўды вы лічыце, што Лукашенко настолькі не кантралюе сітуацыю? Я з гэтым не згодны. Ну, Караеў все ж таки гэта асоба была такая калектыўная, хутчэй, за ім гэта ён прадстаўляе МВД. Калі мы кажам, напрыклад, пра Карпенкова, то гэта ўжо асоба, як бы асоба. І яго зняццё не адбудзецца незаўважна. Да таго ж я б хацеў прывесці такі прыклад, таксама апошніх дзён. Там на мінулым тыдні Лукашенко памілаваў чарговыя, там, здаецца, 30 чалавек, палітвязняў, у которых ужо там тэрмін падыходзіў да канца, некаторым там пару тыдняў заставалася. І ўжо праз некалькі дзён ён паехаў апраўдвацца да смаленскага губернатара, дзе казаў, што у Расіі там ужо кажуць, што Лукашенко вяртаецца да шматвектарнасці і так далей. Не-не-не. Не-не, мы гэтага не будзем, я там проста кагосьці там адпусціў, гэта наша справа, але вось гэта ўзровень іх залежнасці. Пытанне для мяне такое, ці сапраўды там Пуцін яму сказаў, што ты не рыпайся, не трэба там вызваляць палітвязняў, бо мы там ўжо розныя этапы з табой прабажывалі, можа, ну, мы напружымся. Ці гэтыя сцяжкі, куды можна, куды нельга сварачваць, уже знаходзяцца ў галаве Лукашенка. І ён проста разумее, што ён ужо не ў той сітуацыі, як, напрыклад, калі ён быў яшчэ маладым, дастаткова папулярным, калі ён мог там заявіць, што Смаленск гэта частка Беларусі, а Медведзев увогуле не прэзідэнт Расіі, таму я з Пуцінам буду размаўляць. Зараз ён ужо не ў той сітуацыі, і, ну, так ён аглядваецца. Вычерпальны адказ. Вы задаце сваё пытанне Віталію Рамашэўскаму, у нас уже трошкі мала часу. Ну, зараз існуе такая дыскусія ў пэўных колах, ці варта ісці на выбары, там, ці варта легітымізаваць гэта. Ну і вось пытанне, што б вы параілі беларусам, ці варта байкатаваць і ісці на выбары, калі гэта, ну, больш небяспечна, чым не ісці, галасаваць за кагосьці ці супраць усіх, ці ўвогуле тлумачыць адзін аднаму, што гэта не выбары і проста. Но тлумачыць то, што гэта не выбары, калі хтосьці яшчэ не ведае, безумоўна, патрэбна, абсалютна патрэбная рэч. Але я... Ці ўжо не варта? Але я падтрымліваю, ёсць сэнс, таму што ўсё ж такі не ўсе беларусы пра гэта ведаюць. Зрэшты, у нас за 4 гады вырасла вось колькі там пакаленне цэлае, можна сказаць, людзей, которые ні разу не галасавалі. Да, вот это молодые люди, которые досягнули 18 год, это будут первые голосования для их. Тому я тут подтримливаю агульную позицию демократичных сил. Я лічу, что треба, особливо ось молодь, утягивать в этот процесс активности. И, конечно, не у подтримку там тых фейковых кандидатов, альбо там Лукашенко, а пропоновать им ісці голосовать супроть усіх, потому что это бяспечны, дарэчы, пратэст, але адзіны, можа быць, магчымы, яшчэ, который застаўся ў Беларусі, палітычны пратэст, который могуць сказаць людзі. І зрэшты, яны ж пасля будуць ведаць, да, вот, ну, в сваіх кампаніях, што мы не галасавалі за яго. Но это можа параджаць дыскусіі вось сярод сяброў, сярод знаёмых, сярод аднакласнікаў альбо студэнтаў там в адной групе людзей. Таму я лічу, што пакладаць рук нельга. Я ведаю, што беларусы унутры краіны вельмі шмат што робяць. Яны захоўваюць Беларусь, беларушчыну, яны захоўваюць нашу краіну, працягваюць там жыць, змагацца за яе. І вось магчымы варыянт гэтага палітычнага змагання гэта прайсці, прагаласаваць супраць усіх. Ну, зрэшты, калі хтосьці прытрымліваецца пазіцыі байкота, і которые уже люди, которые досведчаныя, которые не раз хадзілі на выбары і з'яўляюцца палітычнымі актывістамі, і само іх з'яўленне на участку можа быць для іх небяспечна, бо яны былі арыштаваныя, напрыклад, калісьці, яны ведаюць, што за імі сочыць, то для такіх людзей, конечно, я б не раіў лішні раз там з'яўляцца на выбарчых участках, таму што я перакананы, што яны і так для адраджэння краіны робяць усё, што могуць. Ну, а для тых, хто не ўдзельнічае ў працы грамадскіх арганізацый, альбо там культурніцкіх арганізацый, альбо там дабрачынных арганізацый, а просто вот, ну,
як бы вонкавы назіральнік, конечно, трэба пераставаць быць назіральнікам і зрабіць хоць штосьці, прыйсці і супраць усіх прагаласаваць. Што ж, А можно полемічную ремарку? Да, давай. Ну, по досвіду 2020 года мы ведаем, што тое, што падавалася на той момант небяспечным, потым за гэта людзей каралі. І мы ведаем, што шмат людзей там як мінімум страцілі працу за тое, што яны нават не галасавалі, а падпісаліся за альтэрнатыўных кандыдатаў. І мне падаецца, што ўсё ж такі трэба беларусам параіць абіраць магчымасць, ну, той сцэнар дзеянняў, які найбольш небяспечны нават у тым, і не рабіць нават тое, што сёння выдаецца небяспечным, таму што заўтра яно можа стаць. Александр, але в 20-м все-таки был іншы, была інша ситуация, калі людзі ішлі не з пункту гледжання захаваць себе і схавацца, а з пункту гледжання, што ёсць шанс на перамогу і перамагчы. Разумею вашу пазіцыю, вы казалі, што это был фальстарт, но тады людзі там в 20-м годзе, я был сярод іх, і мы былі сярод іх, так не адчувалі. Не адчувалі, што перамога блізка. Слухайце, у нас ёсць одно меркаванне якраз пра гэта, ці байкот, ці галасаванне. Абодва гэта варыянты, можа быць, не надта ідэальная, не надта ўдалая стратэгія, так меркуе палітычны аглядальнік Радыё Свабода Юрый Драгахруст. Стратегія – это некий как бы покроковый сценар. Мы робім тое, і ў выніку гэтага адбываецца вот нешта іншае. Вот. Тут вот мы не чуем, не ведаем, як на думку ініцыятараў, арганізатараў, як это павінна працаваць, да якога выніку оно павінна прывесці. І як он будзе зафіксаваны, гэты вынік. Ніякага незалежнага назірання на гэтых выбарах не будзе. Ніякага прадстаўніцтва нават мізэрнага, скажем, апазіцыі, незалежных сілаў у выбарчых камісіяў не будзе. І таму мы зараз з вами можем ўжо вызначыць. Сказаць, яўку цэнтр выбаркам пакажа за 80%. Інтрыга з Лукашэнкам, ну да, умоўна кажучы, 83 до 90, як вот сказаў Ігор Тур, вот в этом інтрыга будзе. Давайте, може, на завершение вось гэтай забаўнай гульні ў лічбы, которые, здаецца, ну, абсолютно смешныя для ўсіх. А чаму ім так важно? Вот ведаеце, калі казалі пра 20-й год, то было інтэрв'ю там Анатолія Котова, который тады яшчэ был в адміністрацыі, які расказваў, што там змагаліся розныя сілы. Адны кажуць, намалюем 80, так звычайна, другі кажуць, давайте намалюем 55, каб было больш блізка да ісціны. Чаму яны зноў хочуць маляваць 85? Ну, таму што гэта траўма Лукашэнкі, якую ён перажыў у 20-м годзе. І гэта траўма абсолютна зразумела. Ён 30 год фарматаваў пад сябе палітычную прастору. Ён выбіраў сабе літаральна кандыдатаў, спарринг-партнёраў. Ён тых, хто яму не падабаецца, тых, каго ён баяўся, забіваў, кідаў у турмы, выкідаў з краіны. Тых, хто заставаўся, ён просто маргіналізаваў, не даваў палітыкам рэалізавацца, калі там істинны палітык, то не мог зрабіць кар'еру в адукацыі, в бізнесе і так далей. Это быў, ну, можна сказаць, качагарам павінен быў працаваць. І у гэтай сітуацыі выбары, які ён арганізаваў сам, ён выбраў для сябе, як ён сам казаў, домахазяйку. Гэта асобу, якая у яго палітычнай карціне света, гэта самая нішая, бездапаможная і бесшкодная істота, але ён ёй з трэскам праграў. Таму, зразумела, яму хочацца, ну, як, ведаеце, п'яны, які каля гастраному атрымаў твар калісьці і так апазорыўся, то зараз яму хочацца памахаць так пасля дракі кулакамі і паказаць, што ён яшчэ ого-го. Але у нас цяпер літаральна ёсць для апошніх рэплік, як я называю это апошняе слова, па 30-40 секунд, Віталь, калі ласка. Ну, калі адказваць на гэта пытанне, чаму малююць гэтыя лічбы, Таму што ёсць страх у тых людзей, которые адказныя за падтрымку Лукашенка. І, напрыклад, калі кіраўнік Гарадзенскай вобласці намалюе 80, а ў суседняй вобласці намалююць 86, то ён проста баіцца, што яго пасля здымуць. І вось гэта такое спаборніцтва ўнутранае, оно прыводзіць да таго, што гэтыя лічбы растуць празмерна проста. І тое ж самае будзе адбывацца зараз, таму што і прапагандысты кажуць пра тое, што вас жа так падтрымліваюць. Па сутнасці, яны даюць адзнаку сваёй уласнай працы, таму што мы там вас, Григорович, так хвалілі, і вось нахвалілі на 96
96% ці там 120. Вось так, такім чынам і гэта будзе адбывацца зараз. Дякую. Віталій Ромашевський, Александр Трощенков, ваша апошняя рэпліка. Ну, апошняя рэпліка такая, што зараз нешта змяніць у гэтай сітуацыі абсалютна немагчыма. Нам трэба зразумець, што зараз беларускае грамадства праходзіць такую стадыю, калі трэба проста захавацца, паводзіць сябе з мінімальнай рызыкай. Я не лічу, што бяспечна там хадзіць, выказваць сваю пазіцыю, больш бяспечна не пайсці на выбары, ці пайсці, калі гэта не Это і заклік, і прагноз, і гэта был двубой, у якім, спадзяюся, мы трошкі наблізіліся да ісціны і разумення сітуацыі. Чыя пазіцыя падалася вам больш пераканаўчай? Глядзіце нашу праграму ў любы час на YouTube. Пішыце там свае ацэнкі і каментары, вядома, калі гэта для вас бяспечна. Перадача правоў Віталь Цяканкоў. Заставайцеся з Белстатам.